Вітаю вас, з вами Сергей Ульянов. Я претендую на роль нового вядучага нацыянальнага хіт-параду тэлеканала «Беларусь-3». І вось 5 цікавых фактаў пра мяне. Першае, я мэтанакіраваны. Напрыклад, до 16 гадоў я не ўмеў прамаўляць літару «Л». Але я паступіў у тэатральны ліцэй і захад гэта выправіў. Другое, я вельмі творчы чалавек, бо скончыў рэжысёрскі факультэт Беларускага нацыянальнага універсітэта культуры і мастацтваў. Третье. Я называю себя модным словом «creator», что перекладается как «стваральник». Это значит, что я ствараю креативные концепции для творчих и рекламных проектов, а я еще параллельно и сам сдымаюсь в рекламе. Ну, коли запрашаюсь. Четвертое. Я вельми люблю музыку. До речі, я еще и сам музыка. Я займаюся своим сольным музычным проектом у якости автора песен и выканаўца. А з нядаўніх часоў я еще научился играть и на фортепиано. Я апошні. Я вельмі адказны. Напрыклад, на гэты кастынг я спазніўся не более чым на 15 хвілін. Усё па правілах этыкету. На гэтым усё. Спадзяюся, вам было прыемна са мной пазнаёміцца. Дзякуй, што паглядзелі мою відэазаяўку. Абяцаю, са мной не будзе сумна. Да сустрэчы!